Тут шматслойная гульня. Па-першае, канешне, гуляе такая у сваю гульню, і гэта ўжо зразумела. Ён скарыстаўся сітуацыяй, і ёсць такая версія, што ў пэўнай ступені можа і былі наўмысныя нейкія адыходы сілавікоў, і невядома, хто былі гэтыя марадзёры, але трэба была карцінка, што вось усё ў агні, разбітыя вітрыны, гэтак далей, для драматызацыі сітуацыі. Тут яшчэ невядома, хто тузаў за нітачкі сапраўды. Вось, гэта першы момант. Але відавочна, што Такаеў у выніку проста адсунуў Назарбаева, адсунуў ягоны клан, ягоных пратэжэ ад улады. Ён скіраваў у адстаўку, у прыватнасці, урад, дзе большасць было назарбаеўскіх яшчэ стаўленікаў. Ён гатовы правесці новыя выбары ў парламент, таму што пакуль што там у гэтым парламенце большасць таксама складае старая назарбаеўская гвардыя. Ну і нарэшце самога Назарбаева ён адсунуў з пасады кіраўніка Рады бяспекі. Хоць заканадаўствам гэта было гарантавана пажыццёва першаму прэзідэнту, гэтаму так званаму елбасы. Вось, бачыце, з'елбасіўся гэты елбасы у адну хвіліну, і ўсе гэтыя гаранты не каштуюць, як гаворыцца, той паперы, на якой яны былі напісаны. Так што Такаеў скарыстаў гэтую сітуацыю дзеля свайго умацавання. Ну і другі момант, пра што вы таксама кажаце, Расія. Таму што Назарбаеў з аднаго боку, ну, ён хітрую такую вёў палітыку, з аднаго боку ён нібыта быў палымяным інтэгратарам, быў жа час, калі Лукашенко і Назарбаеў спрачаліся, хто першы прыдумаў гэту ідэю еўразійскай інтэграцыі, была нават такая канкурэнцыя і рэўнасць пэўная паміж імі. Але разам з тым Назарбаеў адрозна ад Лукашэнкі, які фактычна працягнуў савецкую палітыку русіфікацыі. Назарбаеў вёў, вось як я выказаўся, палітыку казахізацыі у самых розных сферах, тое, што вы пералічылі. Плюс, напрыклад, я сам з цікавасцю паглядзеў некаторыя гістарычныя казахскія фільмы. Яны добра зроблены, адчуваецца, што укладзена шмат грошай у гэтыя праекты дзеля таго, каб паказаць, дарэчы, насуперак таму ж Пуціну, які свой час выказаўся, чым пакрыўдзіў вельмі казахаў, што у вас там не было ніколі дзяржаўнасці сваёй і гэтак далей. Ну, карацей, такая пыха імперская выявілася. Дык вось казахі паказваюць, што у нас была свая гісторыя, былі ранейшыя славныя часы. Ну, там, можа, ёсць момант міфалагізацыі, але гэта нармальна, калі маладая краіна робіць такія высілкі. І вось усё гэта, канешне, Маскву вельмі раздражняла. І тое, што у выніку за час кіравання Назарбаева істотна павялічылася доля казахаў у насельніцтве, і тым болей у кіроўных структурах, у сілавых структурах. Ён таксама нацыянальныя кадры ўсюды высоўваў. І цяпер вось Масква ў гэтай сітуацыі, безумоўна, карыстаецца гэтым драматычным развіццём падзей, каб проста увайсці ў Казахстан пад легальным і таким высокородным нейкім матывам, што мы тут дапамагаем, братняя дапамога супраць тэрарыстаў. А насамрэч, глядзіце, тут яшчэ вось які момант, я завастру увагу на тым, што калі супраць тэрарыстаў, дык жа нібыта паводле усіх гэтых дакументаў АДКБ павінны быць задзейнічаны калектыўныя сілы аператыўнага рэагавання, КСАР, дэсантнікі там і іншыя. Але Пашынян, армянскі лідар, які цяпер узначальвае АДКБ, ён менавіта пра міратворчую аперацыю заявіў, увод міратворчых сіл. У чым тут нюанс, у чым тут вось фішка, так бы мовіць? У тым, што калі уводзяцца калектыўныя сілы аператыўнага рэагавання, то паводле дакументаў АДКБ яны павінны быць пад казахскім камандаваннем. А вось калі міратворчая аперацыя, то тут нібыта два бакі канфлікту, і ўжо гэтыя міратворцы нікому не падпарадкоўваюцца. Дык вось я думаю, што гэты нюанс, ён тлумачыцца менавіта тым, што Расія хоча дэ-факта камандаваць гэтымі сіламі, быць у гэтым выпадку не падпарадкаванай казахскаму кіраўніцтву. Так што вось Расія, безумоўна, будзе вырашаць свае задачы. Найперш гэта замацаванне ў нейкіх стратэгічных пунктах. Ну і практыка паказвае, што куды ўваходзяць рускія, адтуль іх потым вельмі цяжка папрасіць, мякка кажучы, выйсці. Усё ж такі
і у Такаева шмат моцы гэтай вайскова-паліцэйскай, плюс вось цяпер гэта дапамога у выглядзе так званых міратворчых сіл АДКБ, і гэта хопіць, каб здушыць нейкі такі сілавы супраціў гэтых паўстанцаў ці якіх назваць. Не выключана, што Такаев паспрабуе гуляць у нейкія саступкі, але ўжо потым, калі сітуацыя будзе цалкам узята пад кантроль, што нібыта вось нейкія рэформы, мы прыслухаліся да вашага голасу і гэтак далей. Але увогуле, калі падсумоўваць, то, канешне, вось тое, што мы і Казахстан, і Беларусь, гэта постсавецкія краіны, гэта рэзка абмяжоўвае перспектывы нашага шляху да дэмакратыі, да лепшага жыцця, таму што над намі вісіць вось гэты дамоклаў меч імперыі. І беларусам таксама трэба будзе думаць на новым вітку барацьбы за перамены, таксама трэба будзе думаць і пра гэты расійскі чыннік, пра тое, каб пасля таго, вось, як, напрыклад, ужо ў Беларусі будзе перамога дэмакратычных сіл, сюды не прыехалі танкі там Пуціна ці любога наступнага кіраўніка Расіі. Тут спатрэбяцца дыпламатычныя высілкі і вялікая мудрасць, ну, але гэта ўжо вялікая тэма. Але важна памятаць, што фактычна два праціўнікі ў тых, хто змагаецца за дэмакратычную Беларусь. Гэта цяперашні беларускі рэжым і гэта імперская Расія. Увогуле трэба зазначыць, што вось гэтая заезджаная кружэлка пра знешнія варожыя сілы, ну гэта ж нам усё вельмі вядома. Вядома і па тых падзеях, якія ў Беларусі разгортваліся ў 2020 годзе. Прычым заўважце, што беларускія ўлады да 9 жніўня 2020 года дзяўблі, што гэта рука Масквы стаіць за некаторымі там прэтэндэнтамі, патэнцыйнымі канкурэнтамі Александра Лукашэнкі. А пасля 9 жніўня рэзка вось памянялі сутнасць тая ж, але значыць кружэлка іншая ў тым сэнсе, што сталі казаць пра заходніх ворагаў, што гэта ўжо палякі, літоўцы, чэхі, ну і, канешне, дзядзька Сэм усімі імі кіруе. А удзельнікі пратэстаў гэта марыянеткі або гэта баевікі, якія там за мяжой падрыхтаваныя. Гэта ўсё адзін у адзін. Тую ж матрыцу цяпер і Такаеў скарыстаў. Калі казаць па сутнасці, то, ведаеце, гэтыя ўсе спасылкі на замежных ворагаў, якія нібыта падрыхтавалі там планы, гэтак далей, ўсё гэта мне нагадвае стары грубаваты анекдот пра паручыка Ржэўска, якому на вечарынцы нібыта нехта ў штаны наклаў. Так і ў Казахстане. У гэтым выпадку, ну, вядома ж, што стала, як цяпер модна казаць, трыгерам, гэта падвышэнне коштаў на звадкаваны газ, на паліва, на якім там і машыны ездзяць, і тым болей, што большасць казахаў жыве бедна, для іх гэта быў вялікі удар па кішэні. Ну і хто гэта? ЦРУ зрабіла, дзядзька Сэм зрабіў, ці можа палякі гэта зрабілі. Мне спадабаўся жарт у інтэрнэце, нехта напісаў, што во, палякам мала гародні ды берасці, яны яшчэ вырашылі і Алматы прысабечыць. Так што вось тут іронія ўся гэта зразумела. Натуральна, што найперш няўклюдныя дзеянні уладаў казахскіх менавіта ў гэтай вось сітуацыі у сюжэце з газам сталі такім непасрэдным штуршком, імпульсам. Калі глядзець шырэй, то гэта шматгадовая такая вось палітыка у аўтарытарных казахскіх уладаў, калі вялікае расслаенне ў грамадстве, калі краіна, як і Беларусь таксама, апынулася ў стагнацыі, маючы гіганцкія прыродныя багацці. І, дарэчы, некалі Нурсултан Назарбаев казаў, што праз 20 гадоў мы зажывем як Кувейт. Не зажылі яны, хоць гэтыя 20 гадоў ужо прайшлі. Наадварот, большасць, напэўна, насельніцтва ледзьве сточвае канцы з канцамі. І вось гэта ўсё... Ну чаму Назарбаев і яго атачэнне зажылі як Кувейт? Ну так, для асобных, дык і ў Беларусі для некаторых ужо амаль што камунізм, купаюцца ў раскошы і ні за што не плоцяць. Вось, але гэта для асобных толькі. А таксама, дарэчы, ўсё ж такі, калі ўжо праводзіць паралелі з Беларусю, то розніца ёсць, таму што казахі першым штуршком было вось гэта эканамічнае незадавальненне, а беларусы ўсё ж такі выходзілі за свабоду, за вольныя выбары, але сутнасць тая ж, і у казахаў, дарэчы, хутка ўжо з'явіліся ўжо на другі ці трэці дзень пратэстаў і палітычныя лозунгі, таму што ў выніку насельніцтва
прыходзіць да высновы, што тормазам развіцця краіны, прычынай вось гэтых кантрастаў, гэтых вялікіх цяжкасцяў жыццёвых з'яўляецца менавіта аўтарытарная сістэма, якая стрымлівае развіццё краіны, якая спараджае вялікую карупцыю, якая не дае развівацца грамадству. І вось таму і там палітычныя лозунгі выйшлі на першы план. Цяпер вось заднім днём спрабуюць там і казахскія афіцыйныя нейкія крыніцы, расійскія медыі, беларускія знайсці там нейкі след, што нейкія тэлеграм-каналы дэструктыўныя нібыта кіруюць гэтымі пратэстамі, хаця насамрэч гэтыя каналы проста іх асвятляюць. Ці што шмат гадоў там нейкая сеціва стваралася недзяржаўных арганізацый у Казахстане. Ну таксама гэта лухта. Мне некалькі гадоў таму давялося быць у Казахстане, там ужо было настолькі ўсё прыціснута. Тады Беларусь здавалася ў параўнанні з Казахстанам ледзь не дэмакратычным раем. У нас хоць была афіцыйна зарэгістраваная нейкая недзяржаўная прэса і гэтак далей. Там нічога, гэта ўсё было вычышчана. І цяперашні пратэст менавіта таму і стыхійны, бо там ніякай інфраструктуры палітычнай, апазіцыйнай фактычна няма, медыяў апазіцыйных няма. Так што усе гэтыя вось прапагандысцкія навароты пра нейкі замежны след, пра тэрарыстычныя банды, якія падрыхтаваліся за мяжой, дзе? У Кітаі, у Іране, на што ім баламуціць у Казахстане сітуацыю? Незразумела. Гэта проста у гэтым выпадку, акрамя прапагандысцкага, патрэбна была яшчэ акрамя прапагандысцкага пасылу, патрэбна была яшчэ нейкая нібыта легальная падстава, каб паклікаць менавіта войскі АДКБ. Бо калі гэта чыста ўнутраныя нейкія разборкі палітычныя, то не павінны яны ўмешвацца. А калі ўжо гэта міжнародныя тэрарыстычныя банды, то тут нібыта з'яўляецца легальная падстава, каб увесці вось гэты кантынгент. Менавіта гэты казахскі транзіт па-назарбаеўскі, ну я так разумею, быў адным з варыянтаў, на якім кіраваўся Лукашенко, і зараз рыхтуючы сваю канстытуцыйную рэформу, гэты усебеларускі народны сход, які ён хацеў узначаліць, вот стаць такім елбасы і гэтак далей. Пасля казахскіх падзеяў, які лёс вы прадкажаце гэтаму і рэферэндуму, і будучаму транзіту магчымаму? Ну, я думаю, што кепска спіцца Лукашенку апошнія дні, напэўна, чухае ён патыліцу і, можа, ўжо праклінае той дзень, калі ён абвесціў, што будзе мяняць канстытуцыю, праводзіць рэферэндум, але цяпер адкручваць назад ужо, я думаю, пазнавата, таму што шмат ужо трубілі пра гэты рэферэндум, ужо ідзе ўсенароднае абмеркаванне праекта новай канстытуцыі, потым асобная яшчэ пытанне, што Лукашенко паабяцаў Маскве. Многія аналітыкі мяркуюць, што былі дадзены абяцанні ў плане транзіту ўлады. Вось таму тут ужо адкручваць назад, просто цяпер абвесціць, што я перадумаў, рэферэндуму не будзе. Ну гэта, ведаеце, прадэманстраваць сваю слабасць ужо ўсім, прычым гэта будзе відавочна, і Лукашенко, я думаю, на гэта не пойдзе, таму што ён вельмі баіцца падавацца слабаком. Ну і плюс нейкія абяцанні Пуціну найхутчэй, што былі дадзены. Так што ў гэтым плане ўжо адкруткі не будзе. Можа трохі перасунуць тэрміны, скажуць, што вось такое зацятае ідзе абмеркаванне, народ ломіцца ў гэтыя грамадскія прыёмныя са сваімі прапановамі, давайте яшчэ там на месяц прадоўжым. Такое можа быць, але я думаю, што скасавання не будзе рэферэндуму. Іншая рэч, як на практыцы Лукашенко будзе дзейнічаць. Па-першае, давайте вось зернем гэты праект канстытуцыі. Ну, ён ужо раскладзены па палічках, прааналізаваны, і бачна, што ён дае Лукашенку вялікую свабоду маневру. Па-першае, самыя блізкія выбары, якія там у пераходных гэтых палажэннях запісаны, гэта 24 год, выбары ў мясцовыя саветы і выбары ў палату прадстаўнікоў. Ніякага намёку на датэрміновыя прэзідэнцкія выбары там няма. Гэта значыць, што Лукашенко, і гэта таксама запісана ў новай канстытуцыі, ён захоўвае, як і іншыя цяперашнія усе органы ўлады і кіроўныя асобы, свае паўнамоцтвы захоўвае аж да канца цяперашняй кадэнцыі, то бок да сярэдзіны 2025 года. Ну і далей, глядзіце, прапаганда трубіць, што во якая дэмакратызацыя, цяпер будзе абмежаванне 2 тэрміны для прэзідэнта. Але гэта
пачынаецца з выбораў 25-го года, з новых выбораў. А пакуль што Лукашенко, для яго де-факто наступае абнуленне, і ён яшчэ двойчы можа балатавацца у 25-м і ў 30-м годзе, і такім чынам кіраваць да 35-го года. Плюс, і зноў жа гэта запісана ў Канстытуцыі, нездарма цэлы год вось з ёй, як кот з салам там вазіліся у кіроўных колах, бачыце, колькі придумали усялякіх варыянтаў. Там записано, что прэзідэнт, дзейны прэзідэнт можа дзеля там парадку, ці як там фармулёўку дакладна не памятаю, узначаліць паралельна ўсебеларускі народны сход. То бок Лукашенко элементарна можа просто яшчэ заняць і другое крэсла, две опоры ў яго будуць, і ўзяць под контроль, фактычна нейтралізаваць гэты ўсебеларускі народны сход, і такім чынам ніякага двоеўладдзя на практыцы не будзе, бо ён будзе і прэзідэнт, і кіраўнік гэта ўсебеларускага сходу. І ён можа, як хоча доўга утрымліваць гэтыя дзве пасады. І такі досвед ёсць. У свой час Брежнеў займаў дзве пасады у Савецкім Саюзе. Ніхто, натуральна, не мог гэтаму пярэчыць, і Лукашенку ніхто не запярэчыць, бо мы прыблізна ўяўляем, з каго будзе сфармаваны гэты ўсебеларускі сход, і ўсе дружна прагаласуюць за тое, каб ён быў яшчэ і старшынём сходу. Таму на даволі такі далёкую перспектыву Лукашенко можа фактычна захоўваць статус-кво. Ну а там будзе бачна. Хаця я не выключаю, што цяпер вось пад уплывам казахстанскіх падзей ўсё ж такі ідзе нібыта абмеркаванне Канстытуцыі, могуць натуральна не знизу, а зверху ў яе сапраўды ўнесці нейкія карэктывы, падагнаць пад новую сітуацыю, каб меней было рызыкаў узнікнення вось гэтага двоеўладдзя. Але я думаю, што де-факто просто, вось як я ўжо абмаляваў, Лукашенко пастараецца захаваць статус-кво на як мага даўжэйшы перыяд. Як мінімум да 2035 года ён можа нібыта абсалютна законна рабіць па вось гэтай новай канстытуцыі. Ну, такім чынам высноваў таго, што трэба размаўляць з грамадствам, трэба неяк все ж таки спрабаваць, ну, я не ведаю, там не трымацца толькі на штыках і на забаронах, на вынішчэнні, як это было у Казахстане, але ж все одно не дапамагло. І вот што трэба ад такога шляху адмаўляцца, яно не спрацуе, не прыйдзе такая думка ў галаву. Я думаю, что Лукашенко, гледзячы на тое, што адбываецца ў Казахстане, і можа ён нават, калі званіў Такаеву, гэта казаў, ды кінь ты перад імі яшчэ там рэверансы нейкія рабіць, вось трэба ўсё жорстка, як я зрабіў у 20-м годзе, і ў выніку Такаев пайшоў менавіта гэтым шляхам, адкінуў усе рэверансы. І я думаю, што Лукашенко толькі болей упэўніўся, што ён сапраўды ўсё рабіў правільна, што толькі біць па галовах, толькі сілай, толькі нахрапам, толькі з душэннем можна і трэба захоўваць уладу. Гэта просто, ну, ягоная крэда, напэўна. Калі паглядзець увесь палітычны шлях Лукашэнкі, то толькі такімі метадамі ён фактычна і дзейнічаў. А цяпер тым болей у сітуацыі, калі відавочна насуперак ангажаванай сацыялогіі, што вялікая частка грамадства, напэўна, большасць грамадства яўна не падтрымлівае гэту ўладу, і рэсурсаў для таго, каб вярнуць папулярнасць ужо няма, то адзіная стаўка, якая застаецца, гэта стаўка на гвалт, стаўка на сілу. Натуральна, што ў гістарычным плане яна тупіковая, але вось Лукашенко, ягоны рэжым паказваюць, што рэсурс, вось гэта накіданне страху, рэсурс здушэння, ён і ў 21 стагоддзі можа быць вялікім, і што можна на нейкі час фактычна вярнуць краіну ў цэнтры Еўропы вось у змрочныя часы сярэднявечча.